У далёкай галактыцы, на зялёнай планеце, у краіне блакітных азёр, жылі людзі, якія верылі ў моц зорнага неба. Усё жыццё чалавека ад нараджэння да самой смерці суправаджалася абрадамі, звязанымі з нябеснымі з'явамі. І вось у адной невялічкай вёсцы нарадзілася дзіця. Зоркі — гэта свечкі, якія паставіў на небе Бог па колькасці людзей на зямлі. Кожнаму чалавеку належыць свая свечка. Гэта значыць, свая зорка ў небе. О, глядзіце, які млечны шлях. Я. Птіцы ляцяць у вырай па гэтай дарозе. Яшчэ бацька казаў, усе птушкі ляцяць па гэтай дарозе, і жураўлі, і буслы, і гусі, а кнігаўкі ўжо даўно праляцелі. Старэйшае пакаленне перадавала свае веды сваім дзецям і ўнукам, калі тыя падрасталі. Сынку, калі будзеш ісці праз лес, памятай, зорнае неба заўсёды дапаможа. Стань пад небам, пад яснымі зоркамі, перад дробнымі звёздамі, перад жаркім сонцам, ясным месяцам і нябеснаю калясніцаю, на зорны кол паглядзі, будзеш ведаць, дзе поўнач. Чуеш, спяваюць зоры, якія дзіўныя галасы у гэтым нябесным хоры, журлівыя, светлазвонкія, натомленыя, як дзіцячыя тонкія. Самотныя, бесклапотныя, Радасныя, гаротныя. Чуеш, спяваюць зоры, якія дзіўныя галасы у гэтым нябесным хоры. Зоркі — гэта свечкі, якія паставіў на небе Бог па колькасці людзей на зямлі. Кожнаму чалавеку належыць свая свечка, гэта значыць, свая зорка ў небе. Памятаеце немаўля, з якім з'явілася новая зорка на небе? Прайшоў час, у яго жыцці было і шчасце, і страты. Калі прыйдзе час, анёлы патушаць ягоную свечку. Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы у ціхую сінюю ноч і казаць: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса, да іх ляціць наша сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, боль і горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор?